Вітанкі. Зараз крыху пасталкерым. Скончым гульню на асноўную канцоўку. Тут засталося прыкладна паўгадзіны і можна будзе нарэшце вярнуцца да праходжання Нью-Вегаса. Сёння без вэбкі па стрыме, прынамсі, пакуль што. Так, мы папярэднім разам паглядзелі адну з канцовак. Мы далучыліся да гэта у свядомасці, як яно там. Сёння, карацей, пойдзем на асноўную. Навошта я папярэднім разам гэта разбіваў з вінтарэза? І можна так хутка гэта зрабіць ножом. Мы гэты дыялог папярэднім разам слухалі, таму я нават не буду гэта ні чытаць, нічога, проста хуценька праклікаем і ўсё, і пойдзем далей. Зона це Ти гвинтик, що випав із Ні. Що буде далі? Все, карацей, мы папярэднім разам далучыліся да усвядомасці. Цяпер мы адмаўляемся і працягваем гульню. Вось ад гэтага моманту тут недзе... А куды, дарэчы, перайду, калі я назад пайду? Мне нават цікава. Карацей, ад гэтага моманту застаецца прыкладна паўгадзіны. Лол? Я, дарэчы, ніколі тут назад не вяртаўся. А сэнс увогуле быў рабіць вось гэты праход назад? Тут жа нічога няма. Каб што? Добра. Бляха, я забыў, што мы ў гэтым. У экзашкілеце. Там у спрынт не працуем. Дзе наш вінтарэз кайфовы? Я, правда, уже не зусім памятаю, куды трэба ісці. Ну, відаць, у партал гэты. Так, здароўя ўсім, хто там чыхае, хаця я не ўпэўнены, што гэта гучна і чутна на стрыме. Ай-яй-яй-яй-яй. Дзе яны? Нехта дыхае. Так я не думаю, што гэта чутна было. Я ж не магу забараніць чыхаць, правильно? Ды і не хачу. Ау. Трэба яшчэ прызвычаецца да гульні, да кіравання пасля перарыву. Ай-яй-яй-яй-яй. Хто гэта быў? Ой, не, ну пачалося. Не трасіце экран, калі ласка. Ага. Так, гэта труп. Гэта не маналітавец. Ён абыходзіць мяне пачаў, ці што? Дзе ён? Не разумею. А куды ён падзеўся? Так, можа я его забіў? Я не заўважыў нават.
Дайте брать аптечки. Стоп, не он. Ну так, я його забив. Цікаво. Такі гук непрыемны. Ад вось гэтага лічыльніка Гейгера. Так, гук такі быў, нібыта нехта з гаўсаўскі шмаляў ці што? Так, это гаўсаўка. Зверху ці дзе? Все, перастала стрыкатаць нарэшце. Ай-яй. Ты, бляха, так неприемно то, что камера трясется. Ну, найс. Пожигайте. Мне здаецца, іх там чалавека 4. Так а як я залезу то ўвогуле? Добра, што яны забылі, што я тут увогуле. Хлопцы. Прыгожа, дарэчы. Так як мне так падняцца, каб яны не пачалі страляць па мне? Цям быццам бы мяне не бачыць зараз. Ну окей. Ну ты лухта. Ён перажыў гэта? Тэрмінатар. Давайте ежи возьмем. Маленечкий фейерверк. Нешта вораги тупяць, яны наогул не напагатове. Так, трэба не забыть гаусовку забрать. Паузем. Мы на папярэднім стрыме хуку бавілі. Ты гаўна, кавалак. Недзе на палову. Так ціха цяпер. Да дзе ён? Едите их там. Блять, ну так охуетительно, конечно, стрелять. Под смока пойдем? Не думаю, Альянс. Хочется сегодня у Нью-Вегас на ресте сходить. Альянс, ведаешь что? Мне Ника поскардилась, что ты ее игноруешь. Сказала, я написала паведамленне на папярэднім стриме, а ты ігнараваў. Гэта праўда?
Так, почекайте. Куди далей? Я не пацук. Да не, ну чаму так адразу? Радикально. Шур? Все, мои апошние глядачи сыходят. Что такое шур? Что значит шур? Так, мы это возьмем. Куды далей? А, все, бачу. Ці гэта ты альянс по-ангельску писал, типу Are you sure? Шур гэта ты? Это пацук по-украинску? Серьезно? Я не веду. Это ненормально. Калі людям трапляюць у галавы, яны павінны паміраць. І ў некаторых дыялектах беларускай. Дзякуй. Я не веду. Ну что за... А, почекайте. Давай, подойди сюда. Подыходь. Давай, подыходь, я тебе бошками взорву зараз. Подсушишь шур я. Ну, добре. Раз вы лічыце, што я шур, я не буду адмаўляць гэты факт. Усім вітанкі, дарэчы, хто далучыўся. Рады вас бачыць. Зареспаўніўся, называецца. Стай. Ой-ой-ой, адкуль? Хлопцы, чому ви такі непадрыхтаваныя? Ну все, хопить. Стрелять же незручно. А, я наверх не смогу потрапить. Я б яшчэ там собрал бы патронов на галку. А чого їх так шмат тут? Я сам не упевнений, що мені має сенс їх забивати. Я хутчэй за все тэпнусь недзе занадто далёка ад іх. Може пойдем тады? З іншого боку, не хочеться нікого покидати у спине. Слухайте, а слово «шур», яно неяк зв'язане со словом «пращур»? Ось просто цікаво. Все, короче, яны не хочуць паміраць. Давайте пойдем туды далей просто. А чаго вы не страляеце?
Ну, як хочаце. Цікаво, мяне заўважыць ці не? Зараз пачне страляць, менавіта калі камера пачала трасціся. Не? У твоім выпадку звязана? Окей. Так. Забрали ежу у трупаў. А, не, стоп. Я зразумеў. Меня тэпнуло на сюды, наверх. Правильно? А, так все супер. Пачакайце, а дзе гэты з гаўсаўкай? Бляха, не трэба было браць экзашкелет. Той факт, што немагчыма бегаць, вельмі напружвае. Так, все, я гэтых я лутануў. А куды далей? Там мы пачыналі. Тут же нейкі момант на стэпне да Сідаравіча? Нешта у меня ёсць такі ўспамін. Хе? Що робить ВІП? Ну, ты можаш, напрыклад... Не, стоп, я не буду гэта казаць. Ты ж будзеш гэтым карыстацца. Пачакай. Ну, карацей, просто уяві, што я табе даў VIP толькі таму, што ты мне закінуў у асабісты дик-пік. Памятаеш? Гэта, так бы мовіць, мой адказ табе. Бляха. Так, тут нехта ёсць. Адчуваю. Адчуваю пацукоў. Слухайце, я вот что подумал. Давайте-ка я захаваюся на всякі выпадак. Ага. Да не скажу. Блядь. Стоп, а что такое? Труп хотел телепортироваться только что? Что за гук был? Ну хотел... Можешь стримера пацуком? Ну это так, по змаўчанні кожны может. Тут VIP не патрэбны. Толькі навошта вам гэта? Няжо вам хочацца мяне называць пацуком? Нічога табе не будзе? Да нікому нічога не будзе. Ой. Было страшно. Я ж ведаю, што вы гэта не са зла, правильно? Так. Спадар Снорк мяне чакае. Як бы так уварвацца, каб ён нават не паспеў нічога зрабіць. Я спадзяваўся, што ён зараз праскокне праз лестніцу і уляціць туды ўніз. Ты што робіш? Гайс, вы гэта бачылі? А куды ён папоўз? Ну ўсё, я быццам быў у бяспецы цяпер. Я, напрыклад, са зла.
Я табе не веру. Бляха. Як бы не ляснуцца. Все, карацей, мы пазбавіліся ад снорка, захоўваемся і ідзем далей. Давай Майнкрафт. Ну пачакайце, дайце дапрайду гэтую лухту. Бляха. Там хлопец з гранатамётам, пачакайце. Тут засталося ты зусім крыху. Дзе я? Мне показалось, што я ў паветры вішу. Гэта сумная гульня, ну все, тут засталося сур'ёзна, літаральна хвілін 20. Вы сапраўды хочаце зноў Майнкрафт? Ай-яй-яй. Хлопец, не страляй толькі, калі ласка. Садзіся, ды мались далей. Садзіся, ды мались. Я не ведаю, куды выстреліў, здаецца, ён. Добра, што карацей не патрапіў у мяне. Да ладно, не такая она ўжо і сумная, што вы выдумляеце. Ай-яй. Тут смокаў... Блядь, да я тут на чат заглядзеўся. Шапіся. Смокаў няма, гэта справядліва. Але ж тут ёсць анамаліі, прыгожыя якія. Стоп, а як разбегчыся? Я далячу? Стоп, зноў? Чакайце. Не-не-не-не-не, не страляй. Ты... Блядь, так, стоп, ладно, забиваем, хопить лухтой займаться. Ну не, ну не, так что ты робишь? Да пофиг, да? Все, гульня скончена. Ведаеш, што такое дефраг? Не ведаю. Гэта з Counter-Strike, нешта? Такі краявіды ў жыцці хапае. Ну, так, дзеля справядлівасці. Не, ну, прынамсі затое рэалістычна. Да, блядь, я зноў забыў пра... Гэта Quake? Ты ведаеш, што гэта такое? Стоп. Стоп, а гэтым разам не з'явіўся хлопец. Ау. Блядь, вот ён тут з'явіўся. Не. Это что такое? А, ён зваліўся на зямлю. Стоп, ён зваліўся пад зямлю цяпер. Там прыгаць трэба. Quake Arena. Спаборніцы такі ёсць. Паклікайце, як будзе Майнкрафт. Все, мінус глядач. Чакайце. Стоп, Д... Як ты напісаў? Дефраг? А, гэта адна з арэнаў у Quake? Дефраг? Тыпу, як рэжым? Тыпу, як нашталт у Counter-Strike тым жа быў Дезмарш ці штосьці такое? Хто хутчэй дапрыгае? Окей. Не, я не памятаю, мне здаецца, не гуляў у такой рэжым. Ну, Quake-то я, вядома, гуляў. Да бляха. Да што, як страляць-то ўвогуле? Ну што гэта такое? Хаця, з іншага боку, мне здаецца, ён таксама пакутуе праз такую качанне экрану. Таксама трапіць не можа. Стоп, а дапрыгае ад чаго да чаго? Ну, то бок ад куль да куль.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Адкуль? Не бачу. Не разумею. Разумею. Ну, калі ласка. Бляха, это было близко, до речі. Так, бачу. Недзе тут. Ці гэта была прапанова паскокаць у Квейкі? Стоп, я яго забіў, прастраліў. А, ну гэта, пэўна, тэкстурка, тыпу. Гэта, ну, якая не мае калізія. Складана словам патлумачыць. Так, стоп, куды нам далей? Чакайце. Блядь, захаваемся, я не памятаю. Не, так там, пэўна ж, патрэбна, каб некалькі людзей... Блядь! Не-не-не-не-не-не. Паўзі. Там же, пэўна, патрэбна, каб некалькіх людзей гуляла, так? Я ж не магу адзін скокаць. Это ж не мае сэнсу. Правильно? Жух. Ай, а что такое? Я доскокнул. Не? А ш... Ты по одному можно? Ты гэта меў на увазе? Ці гэта на 1 гадзіну? То бок я скокаць буду цягам 1 гадзіны. Гэта тыпу толькі адно... А, толькі аднаму. А, якраз я зразумеў, гэта нейкая, тыпу як... Да божухна, я яму 3 разы уже трапіў у галаву. Тыпу як скокацельныя такія галаваломкі, як у порталі, правильно? Нешта такое. Да божухна, ну пачалося. Так, ведаеце што? Дзе моя гаусовка? Зараз я яму у галаву наўпрост. Гатовы. Дзе яшчэ хто? Хто яшчэ што мае супраць мяне? Цікава, ці я патраплю яго вось так? Дзе ён? Выходзь, што там схаваўся? Клёвая зброя. Як гонкі. Тут без галаваломак. Слухай, я пагуглю. Ну, гучыць цікава, прынамсі. Так, давайте захаваемся. Ну, прынамсі, по твоему описанию гучыць цікава. Слухайте, так тихо. Ну вот ты не скажешь, что шутер. Спокойная гульня, правда? Ты хотел написать, ты олимпийский чемпион по дефрагу, правильно? Ты мне калісьці казаў, что ты специалист галоўны по Майнкрафту. Я и так само такое памятаю. А потом ты сказал, что ніколі не гуляў яго. Таму я табе больше не веру. Стоишь?
Хлопче. А де ще один? Так, недзе. Нехто страляў. Выходь. Кайф. Я не ведаю, навошта я ўвогуле лутаю. Гэта ўжо просто, это ж канец гульні. Калі я паспею ўвогуле з'есть столькі каўбасы і батона. Слухайте, высоко даволі. Фізкультурою займаецца. Глядзіце, прысядае. Можа ён са штангаю гэта робіць? Посвяткаваць пад канец? Типу смерть свою? Дзе ён? Гэта, пэўна, было балюча. Ай, стоп. Неяк занадта ціха. Бля! Ай-яй. Ай-яй. Ха! Усметнік. Блях, вось гэта... Вось гэта руля, вось гэта я разумею. Поляцеў. Стоп. У меня кровотек. Так. Что тут у нас? Давайте пошукаем, может тут нечто цікавае ёсць. Напрыклад, броня новая. Так бы мовіць, на, ну, под самый конец крышечку побавим час. Ломая яшчыкі. Мы всю гульню гэта рабілі, і вось нам даюць магчымасць гэта зрабіць под конец яшчэ крыху. Гэта і не мае сэнсу абсалютна ніякага. Все, хопіць. Давайте захаваемся. Трэба не забываць гэта рабіць. Не потрапіў. Не. Не страляй. Дзе ён? Слухайте, мне цікаво, мне хопіць, дарэчы, да канца гульні гаусавкі? Засталося 32 патроны. Тут быццам бы не так ужо і шмат ворагаў. Просто страляць з яе ультра кайфова. Чым вы тут займаліся? Гэта чалавечая галава? Ці гэта нейкія мутанты? Вось гэта снорк, дарэчы. Ж гэта якая-небудзь галава кантралёра, напрыклад. Лічаны? Якого дідька? Здарова. Так, я зараз просто перачакаю, пакуль перастане трасціся. Бегае. Ну хто там дыхае так цяжка?
Дзе дыхаюць, не разумею. Зверху? Так, іх стала болей. Відаць, нехта яшчэ заспаўніўся. Бляха, як я так і не трапіў. Божухна. Ай-яй-яй. Хто наступны? Шансаў ніякіх. Не буду. Сам жирый. Где он? Так я тактично ховаюся. Где еще один придурок? Вау. Дарэчы, вось толькі што была магчымасць праверыць, ці прастрэльвае гаўсавка адразу двух чалавек, ну быццам бы не. Дзе? Так хопіць. Бляха, якая прикольная зброя. Ой, нешта мне гэта не падабаецца. Давайте я возьму лепей что-нибудь. Карацей, зноў вінтарэс. Дзе ён? Абыходзіць мяне, так? Не, не разумею. Да не, ну бляха. Як яны заўсёды так не ў час пачынаюць? Ой-ой-ой, хаваемся. Бляха, я ледь не зваліўся. Не стреляйте. Давайте будем сябрами. Зараз у спину им зайдем. Так, там нехто стреляет з гаусовки. Так, давайте дуэль на гаусовках. У яго быў шанс. Трэба не забыць да яго падысці. Набоі забраць. Всё, больш нікога? Так, тут трэба... Як наверх падняцца? Вось тут? Стоп, що гэта такое? Гэта як за шкілет. Новы, так? Ну супер. Крышачку обновили, броню свою. Бляха, добра, што не ў спине заспаўніліся. Так, давайте вось гэтага хлопца гаусавкай здымем. Не падабаецца людзі з гранатамётамі.
Не падыходзь. Та як так-то? Добре, што яны забылі, як страляць. Я спадзяюся, я правильно іду, дарэчы. Жух, жух. Ой, не, ну што гэта такое? Бля, не! Што зноў на новы ісці? На, сам хапай. Воу-воу-воу-воу. Чакайце. Ён двойчы, дарэчы, 2 стрэлы з гаўсавкі перажыў. Ай-ай, адкуль? Так, дзе мой вінтарэс? Давядзецца вяртацца, бо я зваліўся. Ах ты гаўнюк. Перамога, чарговая. Над штучным інтэлектам. Так, гэтым разам трэба не зваліцца зноў. Дзе ён? Страляў недзе як быццам бы зусім побач. А, бляха, я ж цяпер скокаць не магу, стоп. То бок спрынта у меня няма. Божухна. Ты ён увесь час тут сядзеў. Стоп, а гэта ўсё, гэта канец. Так? Это канец гульні. Пачакайце. Не! Ну так, гэта сапраўды канец гульні. Блях. Заладоўваемся. Стоп, гэта што за момант? Бляха, не паспеў. Суба, куды ён схаваўся? Не зразумеў. Ён у сцяну ўвайшоў? Ці што? Чыліце, спадар? Так, я памятаю, сядзіць тут, чакае. Пацук. Пасля гэтага я пацук. Ага. Ага, бачу, стаіць вунь. А як я яго так не заўважу папярэднім разам? І, магчыма, адзін зверху. Вось тут я не ўпэўнены. Ну, слухайце, не, все, рушым наперад, это ж конец гульні ўжо. Так? Ау. Не стреляйте.
Хотя, ведаеце што? По-моему, они не шмат шкоды наносяць. Экзошкелет усю шкоду забірае на сябе. Все, хопіць, трасціся, хопіць. Мне ж страляць трэба. Так, где яшчэ адзін? Ниндзя. На радары бачу, яшчэ адзін. А дзе менавіта? Все, конец гульні. Захоўваемся і ідзем наперад. Та што адбываецца? А чаму нас не тэпае? Я не дайшоў ці што? Все, гайс, нарэшце дапрайшлі. Правда, атрымалася крыху даўжэй, чым я чакаў. Здароўкі, Міхась, дзякуй, дзякуй. Все, карацей, стралец расстраляў чальцоў у свядомасці. Яны папярэджвалі нібыта пасля гэтага нейкая там энергія на сферы вырвецца вонкі, ці энергія зоны вырвецца вонкі, нешта такое, карацей. Ну, выглядае ўсё даволі нядрэнна, насамрэч. Таму тут невядома, ці дрэнна зрабіў. Не знаю, правильно я вчинив чи ні. І, мабуть, ніколи не дізнаюся. Ну, ось стралець таксама не ведае. Але я зробив вибір. Сподіваюся, він був правильним. Страказа гэта ж, дарэчы, нейкі сімвал тыпу як прыроды. То бок, магчыма, тут нейкі сімвалізм, што нібыта ён сапраўды зрабіў нейкі правільны выбар. Прадуцэнт Сергей Григорович. Ну, трэба ж нейкі пару слоў сказаць наконт перакладу, пэўна, правильно? Сваё меркаванне. Карацей, што, на маю думку, як я лічу, вось гэты пераклад, які зрабіў беларусец, ён вельмі добра пасуе менавіта для сталкеру. Пад вось гэты сеттынг, вось гэтыя сталкерскія размовы, ён тут вельмі дарэчы. Але я не ўпэўнены, ці будзе такі ж пераклад пасаваць, ну, для нейкай любой іншай гульні. Напрыклад, тыпу, я вось хацеў бы, каб з'явіўся пераклад, напрыклад, для таго ж The Outer Worlds, і я вот не ўпэўнены, што я хацеў бы там бачыць падобны пераклад. Я, пэўна, хацеў бы бачыць нейкі такі больш крыху, што ли, бліжэй да сучаснай беларускай. Вось што я думаю. Не кажу, што гэта дрэнна. Як я ўжо казаў, ён вельмі добра пасуе вось пад гэты сеттынг. Але для нейкіх іншых гульняў я ўсё ж бы хацеў пабачыць больш літаратурны пераклад. Це так, на мою думку. Тут якая беларуска? Не, тут як быццам бы беларуска, просто аўтары пазіцыяніруюць свой пераклад як такі больш аўтэнтычны, не ведаю, з выразамі, са словамі, больш уласцівымі беларускай, ну, чым нібыта сучасная беларуская, калі вы разумееце, што я маю на ўвазе. Ну, тут гэта бачна і па граматыцы, і па гэтым. Па таму, як выкарыстоўваюцца там ты ці іншыя формы. Ну, я ўжо не кажу пра класічны правапіс. Тут
Тут я сам не ведаю. Ну, я для сябе дагэтуль не вырашу, да чаго я больш. Чаму я больш аддаю перавагу асабіста? Ну, класічнаму правіцца ці афіцыйнаму. Таму гэта пытанне я ўвогуле не разглядаю. А вось ну шо? Дык скончылі. Не разумею? У сэнсе, што ты маеш на увазе? Майнкрафтик? Так а Нью-Вегас. Ці будзе Нью-Вегас? Я б хацеў Нью-Вегас. Ну, прыклад, карацей, Альянс, ну, каб ты зразумеў. Напрыклад, тут для будучага часа выкарыстоўваюцца формы дзеяслова, уласцівыя, ну, больш такім паўднёвым дыялектам беларускай. А тут яно падаецца нібыта як адзінае правільнае. Але зноў жа, я не ведаю, тыпу, насколькі гэта адпавядае, ну, рэчаіснасці, ці сапраўды так было. Я не лінгвіст, каб ацаніць. Але просто я такога не... Ну, у сучаснай беларускай я такога не бачу. Зварот да... Ну, тыпу, як ветлівы зварот, які тут выкарыстоўваецца у гульні. Як, тыпу, вашэць. Ты лінгвіст, дарэчы. Вось давай, крацей, сваё меркаванне, насколькі гэта было, ну, апраўдана. Я пра вось гэтую будучую форму дзеясловаў, якая тут выкарыстоўвалася. Яна падобная да той, ну, насамрэч, як ва ўкраінскай. Што яшчэ хацеў сказаць? Дык вось, наконт вось гэта вашэць. Замест тых жа там пан, спадар і гэтак далей. Я, зноў жа, не лінгвіст, але наколькі я памятаю, вашэць гэта, ну, як ветлівы зварот да... Ну, это як скарачэнне ад ваша мосць. Ці сапраўды беларусы так гаварылі вашэць, ну, звяртаючыся да каго заўгодна. Я не ведаю, просто зноў жа у сучаснай беларускай я такого не сустракаю. Я не бачу, каб нехта яшчэ гэтым карыстаўся умоўна, акрамя перакладчыкаў гульні. І ну, тут просто людзі, якія перакладалі, гэта, наколькі я ведаю, спадарства датычнае да, як гэта назваць, праекта, пэўна, лепей. Лагодны цмок. Я мяркую, усе чулі пра лагодны цмок. То бок гаспадарства займаецца перакладамі не толькі гульняў, але таксама фільмаў і гэтак далей. І вось я заўважаю, што вашэць выкарыстоўваюць, ну, менавіта гаспадарства, якое робіць пераклады для лагоднага цмока. Я, напрыклад, вітаючыся, кажу шчур, толькі да мяне ці да ўсіх? Калі да мяне, я б зразумеў, але калі да ўсіх, тут ёсць пытанішкі. Вось, карацей, ну вось гэта маі думкі наконт таго, што я пабачыў. Але так, у асноўным... Ну вось, дарэчы, вось, Салавейка, вось гэты тэлеграм-канал Салавейка, ён, дарэчы, пра класічны правапіс, наколькі я ведаю. Тут вот быў згаданы у гэтых, у тытрах. Вось, а ва всем астатнім, конечно, ўсё адно кайфова. Сапраўды кайфова. Плюс пад гэты сеттынг гэта ўвогуле топ. Давайте выходзім з гульні. Чамусьці... выходзім у сістэму, а не з сістэмы, я неправильно зразумеў. Давайте я, можа, з вами павітаюся з вэбкаю. У нас крыху стала цямней, бо на вуліцы было вельмі светла. Можа, цяпер можна з вэбкаю пастрыміць, дарэчы. Давайте думаць, што далей. Будзем у Майнкрафт ці ў Нью-Вегас? Я ўсё ж хацеў бы ў Нью-Вегас. Улічыць, што на дадзены момант на стрыме 3 чалавекі, хутчэй за ўсё вы будуце тапіць за Майнкрафт. Я амаль упэўнены ў гэтым. Майнкрафт? Я не гляджу. Ну, блях, я так кожны раз буду запускаць, вы кожны раз будете казаць, давайте Майнкрафт. Я ж ведаю. Давайте Нью-Вегас, все, сапраўды. Майнкрафт мы згуляем абавязкова. Але можа іншым разам. Дайце я падрыхтую стрым да новай гульні.
Що, знову Майнкрафт? Ладно, окей. Окей. Все, Майнкрафт, але на наступному стрімі докладно буде Нью-Вегас. Все. Вот що я вирішив. Почекайте. Да не Нью-Вегас? Бляха, ви уж вирішите. Ладно, що вас слухаю? Покажеш, як збирати карти. Во, супер. Зараз будемо 3 години гуляти у караван. Вось гэта я разумею. Вось гэта контент. Почекайте. Так, я обновил стрим тайтл. И давайте пойдем в Нью-Вегас. Где мой Нью-Вегас? Я по ему уже крышечку нават сумовал. Дефраг? Мне трэба усталяваць гэты Quake. Альянс. У меня няма Quake усталяванага. Ты ж сказал, что гэта, ну, режим у Quake, правильно? То бо Quake мне патрэбны. А где музыка? Алло, а где музыка? Чему без музыки? Это потому что я гульню зворочваў? Ну, прынамсі, рада я працую. Чаму я зноў у сексапільнай піжаме? Мне вось якое пытанне. Мне, відаць, патрэбна была харызма на папярэднім стрыме. Давайте узгадаем, а што мы робім увогуле? Слухайте, я не выканаў... Ой, божухна. Я не выкаў усе квесты у Катон Ватков. Давайте у Searchlight тэпнемся. Я памятаю, што мы на папярэднім стрыме... карацей, так, у чым была праблема? Гэта важна. Так сказать, узгадаць, чым мы займаліся. Карацей, мы зачышчалі вось гэты Searchlight ад гулей. І мы знайшлі аднаго гуля, які не ператварыўся дзікага. Гэта былы ваяр НКРаўскі. І мы, карацей, мы хацелі, каб ён далучыўся зноў да НКР, бо, як мы ведаем, тут ёсць тыпу нават аванпост НКРаўскі, дзе працуюць выключна гулі. Але справа ў тым, што я не ў правільнай паслядоўнасці там нейкі дыялог вёў, і ў выніку у мяне, карацей, гэты квест забагаваў. Я пачытаў потым на Fallout Wiki, карацей, гэта не фіксіцца. Я нават паглядзеў, ці магчыма гэта пафіксіць, можа, якой кансоллю. Алекс Т чэмпіёнам па Тетрису стаў? А гэтаму ўсё Майнкрафт. Алекс Т. Алекс Т гэта з Твіттера? Мне здаецца, там быў такі хлопец. Так? З такім нікам. Міхась, ты пра кагосьці іншага згадваеш. Так вось, карацей, квест мы гэты, ну, давыканаць не сможам, ён так гэты гуль там і застанецца сядзець у сябе дома, далучыць мы яго да НКР больш не зможам. Але я потым зразумеў, што мы не ўсе квесты выканалі у самім Searchlight. Тут ёсць адзін схаваны квест. Таму зараз пойдзем яго возьмем. Ты гуль, дарэчы? А я заўсёды ведаў гэта. Слухай, Альянс, ведаеш што? Наконт гулей. Ты, вядома, наўрад ці нешта чуў пра 76-й Fallout. Але я яго крышачку гуляў, я так, крыху сачу за навінамі пра яго. Дык вось, карацей, у 76-м Fallout з абнаўленнем, якое хутка будзе, можна будзе гуляць за гулей.
Інфосотка. Во, карацей, нам патрэбна ў гэты падвал. Ай-яй. Стоп, пачакайце. Не, гэта не той падвал. Я тут мусіў сустрэць нейкіх хлопцаў. I can't feel all my limbs. Гук, дарэчы, такі быў. Гэта, відаць, нейкая падзея ад дзікай пустэчы. Што гэта такое? Чакайце. Як наблізіць камеру? Holy Frag Grenade. Слухайце, давайте возьмем. Гэта нешта моцнае, мне здаецца. А яшчэ я зразумеў, што мне трэба было есці радыкс, бо я зараз памру. І радавей. Блях, я тут доўга не пратрымаюся. Стоп, гэта не тое месца. Чакайце. Мне патрэбна нейкая... Нейкі ці то касцёл, ці штосьці такое. А, відаць тут. Окей. Так, вось. Карацей, тут яшчэ адзін... Ну, сутарэнне яшчэ адно. І вось у ім... Ну, карацей, можна будзе квест узяць. Калі я не памыляюсь. Так? Prim wimped out and Во. accepted NCR rule. Some people do. Слухайте, а як і бомжи тут ходять і не помирають від радіації? Ось мені 80, що цікаво. Бронька НСРовська. Давайте брать родовей. І докторську торбу так само. Howdy. Вітанки усі. Гэта, дарэчы, нейкія бандыты, але даволі такі, бачыце? NCR took back Nelson. Прыязныя, Maybe they can вітаюцца. win this war after all. Нельга казаць бомжы? Гэта тыпу... Тыпу непавага да бомжэй? Тыпу так? А як правильно казаць? Ну, типу, каб, каб без зняважлівай формы. З кім паразмаўляй, хто галоўны? Ты галоўны? Hey there. Да дайце з Логанам гэтым паразмаўляць. Who the fuck are you? А ты хто такі? Магу тое ж самае спытаць. Name's Logan. What the hell do you want? Так, ну я вже попаляваў на гулей. Ну я просто побач праходжу. You must be crazy if you're just passing through this place. Справядліва. Я, дарэчы, не разумею, зноў жа, як яны тут знаходзяцца, бо ў яго аніякай абароны ад радыяцыі няма. І што вы тут шукаеце? That's none of your damn business. Магчыма, я змагу дапамагчы. Look, if you really want to help, either get the fuck out of our way or hack that damn computer over there. Які камп'ютер? The location of some radiation suits. I found an inventory list that says they should be here, but I can't seem to find them anywhere. The computer should know what happened to them. Добра. Yeah, you do that. Карацей, я так разумею, ім патрэбныя тыпу гэтыя гарнітуры забароны ад радыяцыі. І ён сказаў, што можна даведацца ў гэтым камп'ютары, дзе знайсці некалькі. Я так разумею, ім патрэбна, каб выйсці з сутарэння гэтага. А колькі мне навукі? Так, навукі, дарэчы, 30, то бок мне патрэбны часопіс на навуку.
А, я зрозумів, Альянс. Окей, скажи-ка, як правильно казати. Так, зараз буде узлом на півгодини. Я якби це би не супроть, я з задовольненням би яке-небудь інше слово вживав би. Слухайте, нечто не атрымоўваецца. Ладно, давайте спрабаваць здагадацца, што гэта за пароль. Атрымалася. Ты толькі забараняць можаш? Ну. Стоп! А што я... А што я зрабіў? Это не... Пачакайце. Это не... Стоп. Я ж не тое, ці што? Яны квест хоць накінулі нейкі? Бля... Пра які камп'ютар яны казалі? Хлопцы. What do you want now? Давайте яшчэ раз не паговорым, я ж не зразумеў. Так, ну я чуў, як яго завуць. That's not. Look, if you really want to help, either get the fuck out of our way or hack that damn computer over there. Так, пачакайце, можа тут камп'ютар нейкі? Блях, я не тот камп'ютар спрабаваў зламаць. Так, давайте зноў крацей. Не хачу шукаць гэтыя сімвалы, якія дазволяць пазбавіцца ад варыянтаў. Занадта доўга. Для тых, хто ўпершыню тыпу бачыць гэтую гульню, пэўна, гэта выглядае дзіўна. Я маю на ўвазе тое, як тут працуе узлом. Так, давайте, Pleasant. 2 сімвалы з 8 мы правильно адгадалі. А дзе яшчэ? Чатыры з 8. Шукаем слово падобнае на брыст. Можа, treasure? Нечто голова не соображает. Давайте, короче, просто рандомить. О, гэта вельмі блізка. Стендинг. Але мне зараз спробы скончацца. Накінулі... Вось, карацей, тут просто можна знайсці пэўныя сімвалы ў радках, які, напрыклад, альбо выдаляюць адзін з варыянтаў, альбо даюць дадатковыя спробы на тое, каб адгадаць. Стендинг быў вельмі блізкі да правільнага адказу. То бок гэта хутчэй за ўсё інгавае. Я мяркую, што гэта стартинг.
О, тут у сейфе таксама нешта ёсць. Карацей, я нават чытаць не буду, мы хуценька праклікаем. Нам накіне метку, куды нам патрэбна будзе ісці. Так, і що ми даведаліся? Не зразумеў. Давайте з ім паразмаўляем. Бун, адыдзі, калі ласка, да? NCR. What do you want now? Так, я знайшоў лакацыю. Ну, карацей, дзе знаходзяцца вось гэтыя гарнітуры ад радыяцыі. Tell you what. Bring us those suits and you can come with us while we loot the town. You can keep a share. Імпрынтинг, что такое? Ну, давай подумаем. Прынтинг — гэта калі ты нешта прынціш, правильно? А тыпу прыстаўка ім — гэта хутчэй за ўсё нешта, што кажа, што гэта сэнс у гэтага слова будзе наадварот. То бок імпрынтинг — гэта ты, калі ты не прынціш. Правильно? Я правильно здагадаўся? All right, fine. But you gotta bring us those suits first. Карцей, я так разумею, мы зараз вытаргалі... Не, неправильно здагадаўся? Гэта мы зараз вытаргалі крыху болей, відаць, ну, тыпу як накрывак за нашу працу. Карцей, я хутка вярнуся. Hey there. Все, нарэшце накінулі квест. Куды ісці? Нешта я... Я же ты таксама лінгвіст. Не, да што, хіба неправильно? Гучыць, прынамсі, даволі лагічна. Ну, тыпу, як possible, гэта магчыма. Impossible немагчыма. То бок, прынтинг — гэта калі ты прынціш, а імпрынтинг — калі ты не прынціш. Всё. Гучыць супер лагічна. Так, куды нам ісці трэба? Не разумею. У Ніптон? Ай-яй. Так, ладно, добра, там хлопцы зараз самі справяцца. З рад-скарпіёнамі? It's over. Это, дарэчы, тыя самыя, каго я забыў зняць. Ай-яй-яй. Слухайте, а што мне зараз за зброя ў руках? Лакі. Добра, з лакі пакуль паходзім. Карацей, тут написано, што калі я яго здыму з крыжа, ён памрэ адразу. То бок, у меня нават варыянта няма, ну, зняць яго. Ну, прабачце, хлопцы. Стоп. У якім доме? Не разумею. Вось тут? А, вось, это вось я, карацей, папярэднім разам, калі был бы ў гэтым пакоі, я казаў, што гэта... Стоп, не, а дзе? Пачакайце. Карацей, я калі папярэднім разам быў у гэтым пакоі, казаў, што неяк, ну, дзіўна выглядае, нібыта пад нейкі квест. Як бачым, сапраўды пад нейкі квест. Стоп, яны, відаць, ну, стырылі гарнітуры. Ты ведаеш, дзе ўзяць? What is it this time? Чакайце. Давай пра нешта іншае Like паразмаўляем. what? Стоп, пачакайце, а што за квест у меня абраны? Ну, так а где гэты варыянт What is дыялогу? it this time? Да што ты крычыш?
А, гэта пэўна вось гэта. Карця, ці ведаеш ты нешта пра НКРовскія припасы? I saw some Legion assholes carrying crates to a cave north of here. May have been NCR shit. I don't fucking know. Які ти інформативний. А, до речі, можна сказати, що ми поклопотілися наконт того, ну, наконт його сябруков, яких ми вирятували від легіонерів. You know what I'd be real excited about? If you'd showed up and saved me before they smashed my legs. Але йому Now, насрать. why don't you fuck off and let me sleep, hero? That'll be real exciting too. Добре, все, до побачення. Я негативний некий. Так куди нам ісці? А, так це не йде побач. Давайте неяк опранемся криху інакше. Короче, шукаємо гарнітури. Бляха, луна така, ну, місяць таки пригожий. Така ніяк рухається вельми хутко. Просто, калі паглядзець на зямлю, то гэта, канешне, 15 стагоддзе. А неба вельмі прыгожае. Слухайце, вось гэты квест я, дарэчы, зусім не памятаю. Знайшлі нейкую пячору. Слухайте, тут неяк ціха. Быццам бы нікога і няма. О! Так, металічная броня. Ці патрэбна яна нам? Не, я не думаю, насамрэч. Я насамрэч думаю, што зараз можа тэпнуцца у новак і крыху закупіцца радыксам і радаваем. Бо я амаль упэўнены, што мне не хопіць. Бо мы зараз будзем хадзіць па Сёрчлайту, а там вельмі радыяцыйна. Всё, тут больш нічога няма? Так, я ўсё забраў, правильно? Все, вяртаемся. Ты вярнулася? Ура! Я зноў не адзін. Так. Не, давайте адразу ўсё ж пойдзем у новак. Чаму я не магу пакатаць перакаці поле? Зараз у доктаршы крыху палікуемся. What can I do for you? Прыбяры Are радыяцыю. you sure? You won't be able to read in the dark as well. Бляха, 100 накрывак. Ладно, забирай. Okay. And remember, if this doesn't help,
Try taking a bath in tomato juice. Ти вже у карти такого? Ні, я ще ні. Стоп, все? Зараз ходимо квести виконуємо. Поклікать? У сенсі погулять у караван? Так почекай, так а нехай приходять до нас. Что? Что смешного? Почекайте, стоп, What can I дайте. do for you? Я ж не купив те, що мені потрібно. Yeah, and I need sterile medical supplies. But let's see what I have with me. Так, що я єсть? Ну, до речі, не шмат чого єсть. Давайте, може, і скинем что-нибудь. Слухайте, а ось гэты святые гранаты шмат даволі каштуюць. Слухай, пачакай, Нік, я не зразумеў, пра што ты. Пачакайце. Так, бярем Радыкс Радавей. Все, пойдем. Не пойдем. Не пойдем. Thanks. Больше нічога няма карыснага. Стоп. Почекай. А откуда тебе такие смайлики? Добре, я покликаю тебя, когда я буду гулять у караван. Откуда тебе такие? Тебе нехто подаровал подписку? Так, зараз хутенько скинем всялякі набої, які ми не користаємося. Що нам не потрібно? Чекайте, а що у мене ввогуле со зброєю? Слухайте, я не буду докладно користатися ось гэтай холі гранаты, хотя... давайте покуль покинем. Вось гэта зброя, дарэчы, з глушителем. Таму я мяркую, што можна скінуць пісталет. Хаця з іншага боку ён, у квестах далей можа спатрэбіцца. Всё, пойдзем. Чаго я думаю? Просто ідзем і ўсё. А вось табе ўсё скажи, а потым ты ўсім... Карацей, я зразумеў. Нехта падагнаў. Ну гэта добра. Падарункі гэта заўсёды прыемна, правильно? Дарма я, дарэчы, гэта сказаў, зараз мне прыляціць. Так, апранаем гарнітур. Давайте закинемся. Ты наступил в лаву. Так. Закидываемся Радыксом, заховываемся и идем. Завтра шикая подарунок. Prim wimped out and accepted it. What do you want now? Все, ну самі винувати. Треба було зяпу розвивати. Так, я знайшов гарнітур. It's about damn time. You ready to go? Так, я готовий. Good. We're going to the police station first. Here's the key.
We'll follow you there. And just so you know, I'm not leaving town until I get what I came for. If you decide to go wandering off somewhere else, don't expect me to follow. Окей. Карацей. Типу, што за квест? Яны хочуць тут крыху па... Як гэта сказаць-то правильно? Howdy. Типу, памарадзёрстваваць. Мы зараз будзем шукаць нешта вельмі карыснае, што засталося у гэтым горадзе. Чакайце. Нейкая бойка пачалася. From me. Hey there. Добре, што Буну не патрэбны ніякі гарнітур. О, Теді Бір. Можна зноў займацца лухтою і збіраць мядзведзей плюшавых. Так, куды мы ідзем? Давайте якую-небудзь іншую зброю достану. Гэта не вельмі зручна. Давайте злаки походим пакуль што. Стоп, а куды мне трэба ісці? Мне чамусьці вядзе ў нейкі іншы бок зусім. Hey there. Так, нам сюды ці што? Гулі. Все, з усімі разабраліся? Так, гэта, відаць, месца, куды нам патрэбна патрапіць. Ай-яй. Не падабаюцца гэтыя гукі. Anybody there? Не буду, карацей, адкрываць дзверы. Who's there? Бляха, Бун вырашыў уварвацца. Ну, пакуль даволі паспяхова і хутка атрымоўваецца. Патроны збіраем, патроны гэта заўсёды прыемна. Howdy. Prim wimped out and accepted NCR rule. Some people do anything. Ці мае сэнс глядзець гэтыя тэрміналы? Так, 4 з 7. Hearing. Гэта хутчэй за ўсё інгавае. Давайте вось гэта паспрабуем. Вось гэта, можа, гэта лівінг? Ці сервінг? Хаця я просто хутенька праклікаю, магчыма, гэта
Для квеста спотребиться. Prim wimped out and accepted Ага, тут NCR нейкія rule. кампаненты. Some people do anything Вось to гэта feel дакладна safe. для квеста патрэбна. Магчыма, нават для гэтага. Хлопец сеў за камп'ютар крыху пагуляцца. Так, якая наша мэта? Навошта мы сюды прыйшлі? О, Радыкс. Так, тут есть что-нибудь корыстное? Не, нічога не бачу. Написано просто, типу, прийсці у пастарунак паліцейскі і нешта знайсці. Так а што менавіта? Ці мне трэба з Логанам гэтым паразмаўляць? What do you want now? Што менавіта мы Anything шукаем? branded by the NCR related to weapons, computers, or radios. What do you want now? Мне здаецца, я нешта знайшоў. Так, я знайшоў некаторыя, крацей, рэчы. Нешта там, нейкія кампаненты. There's got to be more than that. Keep looking. Яшчэ больш. Prim wimped out and accepted NCR rule. Some people do anything to feel safe. Не, ну, зламаныя, окей. Гэтыя камп'ютары зламаныя. Так я не разумею, а дзе яшчэ кампаненты, якія патрэбны, дзе іх знайсці? Ну, наўрад ці ў туалеце. Стоп, я тут не вельмі уважліва пахадзіў. Ага, стоп. У гэтай штукі няма вагі. Гэта хутчэй за ўсё квеставы прадмет, так? Гэта нават не зброя. Всё, я зразумеў. Карацей, тады збіраем усё, што знаходзім. Всё, карацей, всё, я зразумеў, як гэта працуе менавіта. Так, ну вось гэта наўрад ці нам спатрэбіцца. Можа, радыё трэба пачапаць крыху, памацаць, з яго нешта выпадзе. Ну ўсё, як быццам бы ўсё знайшоў, я больш нічога не бачу. Prim wimped out. What do you want now? There's Яшчэ got to be more знайшоў. than that. Да ты... Keep looking. Да божух. Accepted Ты NCR дзе я rule. гэта знайду Some тут? people do anything to feel safe. Магчыма, вось гэты пісталет. Бун, адыдзі. What do you want now? Всё знайшлі. All right, we can move now. Here's the key to the fire station. Так, працягваем займацца марадзёрствам. Hey! Де яны страляюць? Over here!
Господар, гуль, не подыходьте. И он все ж пробил меня, довольно болюче. Hey! Где кто? Блять, не подпустил. Мне падабаецца, як яны нават калі ну тыпу гуль загінець які-небудзь іншы вораг, яны працягваюць страляць. Ой-ой-ой. Даць яшчэ радыкса з'едзем. Етить, это что такое? Королева род Скорпиона. Ой, а я нечто... Стоп, а что? А як мне ее забить-то? Я боюсь, что когда я зараз кину эту святую гранату, тут усе подорвутся. Вось гэта выбух. Шмурэнна. Окей. Што ў мне ёсць супраць гэтай пачвары? А, ну слухайце. З вінтоўкі габдійскай кампаніі даволі хутка атрымалася. Вось да гэтых бочак лепей не падыходзіць. Карацей, гэта хутчэй за ўсё тое, як менавіта легіён здзейсніў тут тэракт. Стоп, а чаму так шмат радыяцыі? Так мне так не хопіць. Я зараз загіну ад радыяцыі. Трэба хуценька. Бляха, нешта ў гэтым квесце шмат узломаў. Enough. Так, давайте пошукаем, можна будзе накінуць зараз крыху болей спроб. Не, нешта не магу знайсці. Давайте спрабаваць тады адгадаць. Все, спробы амаль скончыліся. Ну гэта, на жаль, пэўна, надоўга. Тут асабліва няма альтэрнатыў, як гэта хутка зрабіць. Так, атент. Добра, пастрыміць, я пасплю побач з катом. Добра, добра, дзякуй. Прыемных сноў. Давайте паспрабуем Wanted, МБ.
Так, 4 з 6. Гэта даволі блізка. Не крычы гучна. Добра, я паспрабую. Так, якое слово падобнае на wanted? Remind? Не надто. Nailed мы бы. Не, nailed не падыходзіць. Памятаю, памятаю. Добра. Advice. Стоп, не могу знайсці слово падобнае. А, вось гэта пэўна. Я спадзяюся, што тое, што я тут знаходжу, гэта дапамагае по квесту. Слухайте, гэта капялюш пажарніка, давайте возьмем. Просто а чаму б не? The NCR took back Nelson. Стоп, що ми Maybe they can шукаємо? win this war after all. Бляха, хлопці, що ви сядіте? Ви займайтеся чим-небудь. Ай-яй-яй. Гэта що такое? Це, певно, сміття. Це просто все так треба хутко робити, бо Prim wimped out and accepted мне вельмі NCR хутка rule. павялічваецца Some people will do anything. to колькасць feel safe. радыяцыі, якую я атрымоўваю. І гэта зусім не сумленна тое, што бун можа хадзіць наогул без абароны ад радыяцыі. Стоп, не, я зараз загіну, бля. Prim wimped out and accepted NCR rule. Some people do anything to feel safe. Супер, мы прыйшлі, карацей, я адзін працую. Ніхто больш нічога не робіць. Так, гэта падобна на прыпас, але ці ёсць тут нешта такое, што патрэбна для квеста? Prim wimped out and accepted NCR rule. Нішто Some сабе people тут will do anything to feel лыжык ды safe. ножоў. Так, радыяцыйная бульба. Не буду браць. Бляха, я зараз помру. Я спадзяюся, я ўсё знайшоў. The NCR took back Дзе Nelson. Логан? Maybe. What do you want now? Гэта ўсё, што я знайшоў. All right. Thanks for the help. Time to die, loser. Ах ты говна кавалак. А вось гэтага я, дарэчы, не памятаў. Всё, квест скончыўся? Стоп, не здавалася там некая гісторыя будзе. Они просто ўсе памёрлі і ўсё на гэтым. Трымалі ўзровень. Так, падвысім размову. Што нам яшчэ спатрэбіцца? Давайте у бартер, можа, пакрысе накідваць. І ў скрытнасць таксама. Карці, вось так вось зробім. Так, нейкі перк зараз можна абраць. Што тут ёсць цікавае?
Вось з гэтым перкам можна, краця, павялічваецца шанец патрапіць у галаву у вац. Гэта цікава. Слухайте, я бяру. Тут не написано, что ты менавіта мусіш карыстацца вінтоўкамі. Бярэм. Трэба хуценька лутацца, выбягаць адсюль. Даволі добрая броня. Яшчэ адзін радыяцыйны касцюм. Давайте пакуль пазбіраем гэта. Можа зараз Буну новую броньку дадзім. У меня зараз уже і скончыцца месца ў інвентары. О, слухайте, а давайте збярэм вось гэтыя часткі камп'ютараў. Можа, можна будзе хлопцам, якія тут побач патрулююць, аддаць НКРаўцам. Можа, гэта падкіне рэпутацыю, напрыклад. Бля, взять Grand Rifle ці не? Я вас не упэўнены, ці ён патрэбны мне будзе. Так, давайте думать, як не загинуть и як рухаться. Бо у меня перевага, стоп. Где хлопцы наши? Переузваженность, бок. Что можно скинуть? Давайте поскидываем радиационные костюмы. Слушайте, я не упомнил, мне здаецца, я ўсё лутануў, что было магчыма. Все, идем. Ой-ой-ой, зараз загину. Ай-яй-яй. У меня зусім не засталось антирадыны. Як адсюль выйсці? Дзе выйсці? Так, давайте степаться. Бо інакше я зараз загину. Капец. Давайте спочатку у новак злётаем. Полікуємося від радіації. Капець, усі запаси скончились антирадину. Я сподіваюся, ближайшим часом мені не потрібно буде ніякий квест робити у ніяких територіях, де шмат радіації. What can I do for you? Что он только что сказал, что я на не платить ему? Тебе мне подалось. Так, вылікуй меня от радиации. Are you sure? You won't be able to read in the dark as well. Okay. And remember, if this doesn't help, try taking a bath in tomato juice. Should I be worried? Сказала, что калі не спрацуе яе лікаванне, то трэба прымаць ванну у таматным соку. What can I do for you? Не веру я такое лікаванне, калі шчыра. Слухай, давай-ка ты мяне і палікуеш таксама. That's not so bad. I'll have you looking as good as new. I mean, what are the chances of me botching another routine procedure? Да, забирай 50 крып. All right, I'll just get my scalpel here. And, did I leave that sitting outside? Well, you know what? Free tetanus shot. Все, поликовались? What can I do for you? Что, може я есть яшчэ крыху? Yeah, and I need sterile антирадину? medical supplies. But let's see what I have with me.
Не, ну у яе не заспаўнілася. Добра. Бляха. Давайте поглядим. Что можно отремонтовать? Мне здаецца, мне хопіць одного What can I do гарнітура for you? супраць радыяцыі. Давайте один продадим. Так, я ўжо зразумеў, што вось гэтымі святымі гранатамі лепей нават не карыстацца. Занадта моцны выбух. Так, вось гэта забірай. Есть что-нибудь такое, что мне не вельмі патрэбна? Ну, быццам бы не. А, так, все, забирай. Give me a shout if you need anything else. Бывай. Зараз скинем некаторыя рэчы і вернемся у гэты, у Searchlight. Так, якімі патронамі я таксама не карыстаюся. Зноў чыхі на заднім плане. Во, вось так. Так, ну што, рушым далей? А, бляха, куды ж далей? Я ж броньку не скінуў. Давайте поглядим, а что зараз у Буна? Fine by me. Може йому лепей нешта вось тое, што мы зараз знайшлі даць? Чакайце, давайте подумаем, можа гэта можна адрамантаваць. Так, зноў пачынаецца менеджмент інвентару. Жорсткі. Слухайце, можа зганяць зараз на аванпост? Адрамантаваць вось гэтую броньку? Давайте радыяцыйны гарнітур скінем пакуль. Так, где наша зброя? Бронька як быццам бы неблагая, дарэчы. Хаця ў нас таксама тая, у якой мы зараз ходзім, нядрэнная. Давайте тэпнемся у гэта, на аванпост НКР і адрамантуем броньку Буну. Patrolling the Mojave? Oh. Давай, Been doing a ремонтуй. lot of good work out there, setting an example for the...
right then. Just sign here, here, and here. Так, добре. Так не, я перадумаў, мне неяк гэта не танна. Я спадзяваўся, што гэта будзе зусім невялікая колькасць накрывак. Fine by me. Збірай сваю броньку, я не буду яе рамантаваць. Давайте поедим что-нибудь. Так, што яшчэ можна з'есці крыху? Мне, дарэчы, здаецца, ежа скончылася. Стоп, сапраўды? А калі гэта здарылася? Вось гэта я не заўважыў. Стоп, а што есці ў такім выпадку? А, не, вось яшчэ крышачку ёсць. Вавёрка на палачцы засталася толькі. Ну окей. Я, відаць, хадзіў, просто ежу нават не збіраў, і вось табе, на, не заўважыў, як яна скончылася. Куды мы зараз? Зноў вяртаемся ў Searchlight. Дзе гэты галоўны? Давайте паразмаўляем з ім. А, вунь гэты патруль. Бляха, яны заўсёды ходзяць туды-сюды, іх потым не знойдзеш. You're back. What can I do for you? Не, выглядае так, што яму нельга аддаць вось гэты НКРовскі прыпас, які мы знайшлі. Добра, бывай. Можна, дарэчы, у катон вадкоў схадзіць. Вось што я думаю. Давайте вернемся ў новак. Можа, крышачку паспім зараз, і я возьму якую-небудзь броньку, каб перапрануцца легіянераў. Ну, не ведаю, вось гэту, напрыклад. Мінус 50-кавы. Крыху паспім. Так, добра. Мы зараз ходзім, карацей, у гэты катон вадкоў, лагер. З легіянерамі. Так, Бун, ты постой пакуль тут. I'll sit tight. І няхай ЕД таксама тут стаіць. Бо я амаль упэўнены, што яны калі заўважаць легіянераў, яны пачнуць страляць.
Все, давайте переопранаться. Это криху тупо, бо я зараз у Бяреці НКРовським. Але навряд ці яны заўважаць насамрэч. Дзяўчына нейкая. А, ну карацей, я таксама яе зняць не магу. Так, мы знайшлі катон Водков. Halt! What business have you in Cottonwood Cove, outsider? Я просто гандляр. Very well, you may proceed. However, be warned. Aggressive acts against us will earn you a place on a cross. Добре, як скажеш. Слухайте, може, сержант? Який-небудь квест дасть? Ой, бляха. Стоп. Я лохту зробив. Треба спочатку переапрануться, а потім тепатися. То я тепнувся у гарнітури легіонерів до ВРО НКР. You're back. What can I do for you? Так, я знайшов лагер легіонерів. The Rangers at Echo have been keeping an eye on that place. It's relatively new, but those bastards have already dug in. They appear to be running a slave trading operation, and it also seems to be one of the primary crossing points for Legion raiding parties. Ніяк допомогти? If you could scout out the camp, bring back any intel on troop movement or plans for future raids, the Rangers could put that information to good use. Also, if you're any good at covert ops, I would love to get a bug planted on their radio. So far, we've been unable to crack their encryption. Так, я гэта зраблю. Good to hear. This is the bug you'll need for the radio. Report back if you pick up any intel, or manage to sneak the bug into their radio. Карацей, я нас попросіў усталяваць жучок у лагеры. І таксама пашукаць якія-небудзь даныя наконт таго, тыпу, чым займаецца легіон у гэтым лагеры. Накшталт там Стоп, хто мяне заважыў? Накшталт там перасоўвання ВРО ў легіянераў. Ну, карацей, мы зараз гэта ўсё пазнаходзім. Да, нравится цементарь, здоровки. Пакуль без каравана, пакуль што бродзім, ходзім. Квесты усялякія выконваем. Дарэчы, на пачатку стрыма нарэшце скончылі сталкер. Так, шукаем... Што у вас тут ёсць, хлопцы? О, гэта, дарэчы, нейкія планы легіёна на контррэйдаў. Бярэм. Я просто не разумею, чаму гэта лічыцца як крадзеж. Так, жучок усталявалі таксама. Якое маё жаданне было выканана? А я не ведаю. А ты пра што? Што тут можна скрасці? Мне гэта патрэбна ўвогуле.
Это абразанка нейкая. Якое моє жадання було виконано? Мені здається, ніяке. Так, а як так з крастіка? А што нехта збіраецца выканаць мои жаданні? Я заўсёды не супраць. Бляха, у меня неяк шмат кармы зараз памяншаецца. Я ж у легіянерах краду, божухна. За што карму здымаюсь? О, накрыўкі. Так. Набоі мне патрэбныя, трэба красці. Як і сансет з парылу таксама. А. Ну так, я разумею. Ну, типу, мае сэнс насамрэч. З іншага боку. Ну, я про тое, што типу так, сапраўды, тут можна далучыцца ж да легіёна таксама. А, божухна, чаму я так не адразу зразумеў. Карацей, пра жаданне. Мы, типу, на папярэднім стрыме, типу, прайшлі адразу на некалькі канцовак. На самую, типу, простую і самую хуткую. То бок мы падышлі да Маналіта, і праз тое, што я ўсю гульню лутаў... Ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Пачакайце. Стоп, я нейкую лухту зрабіў. Я скраў перад ім, ён заўважыў. Так ён спіць, а як ён бачыць? Божухна. Дык вось, карацей, праз тое, што я ўсю гульню... Хлептаман, ну... А дарэчы, а чаму ён спіць? Колькі часу? А, 6 гадзін раніцы, тады разумею. Я б таксама спаў. Вось, божухна, ты што я казаў-то? Праз тое, што я ўсю гульню лутаў гэтых трупаў, у сталкеры таскаў трупаў. Прабаце. Дайце пачакаем, пакуль ён сыдзе. Можа, крыху час праматаць. Так праз гэта я атрымаў канцоўку на тое, што... Ну, карацей, я папрасіў багацця ў Маналіта. І як там хлопцы заўважылі, типу, на папярэднім стрыме, меня як у гэтым, як у мультфільме пра антылопу, просто засыпала нейкім золатам, якое насамрэч было просто смеццем. Вось, таксама што? Таксама мы далучыліся да усвядомасці, а пасля гэтага з мяне вытрабавалі Майнкрафт, і таму я дропнуў. Вось сёння, карацей, мы дапрайшлі на галоўную канцоўку. Давайте проматаем час крыху. Мне трэба, как бы ты галоўны выйшаў. Ён просто там сядзіць у сваім пакоі, я ж скрасці не змагу. Все, найс, ён сышоў. Так, нейкія нататкі наконт перасоўвання патрулей легіёнаў. Давайте возьмем, карацей, таксама. І часопіс скрадзем. Слухайте, гэта нейкая рэдкая зброя. Трэба браць.
Так, гэта часопіс, які павялічвае, наколькі я памятаю, ну, типу, для зброі холоднай валодання. Чым карыстацца наўрад ці будзем, але таксама возьмем. Плюс мы толькі што скралі яшчэ адну сексапільную піжаму, якую, я так спадзяюся, можна адрамантаваць маю. Яна цяпер амаль цэлая. Што тут яшчэ можна скрасці перад тым, як мы сыдзем? Нейкія набоі, давайте таксама возьмем. Так, револьвер. Давайте возьмем, адрамантуем лаки. Ну все, супер. Я з ім нават размаўляць не буду, калі шчыра. Давайте адразу пойдзем да сержанта. Бляха, только зноў жа трэба загадзя зняць гарнітур легіянера. Зараз пакажам хлопцам, што мы знайшлі. You're back. What can I do for you? Так, у меня есть некоторые данные на код Катон-Ватков. Let's hear it. Так, типу, я усталяваў вось гэты жучок. Well, this is more than I could have hoped for. Almost seems too good to be true, but the details are all here. Looks like they're planning to strike some of the southern caravans. I'll notify the rangers and patrols in that area immediately. Here's some caps for your trouble. You've done us a great service. Так, репутацію так само подкинули, наколькі я бачу. Чим я ще можу допомогти? Well, unless you want to go in there and clean out that camp for me. I guess this should be more than enough for now. Да я зроблю гэта, я зачищу. What? Really? You're mad, but I like it. According to the notes you gave me, all the southern raiding parties come from that camp. Caesar regularly sends fresh squads to relieve patrols. Killing their centurion and leadership would be a start. But finding a way to permanently shut down that dock is what we really need. Так, я поспробую что-нибудь заробить. Report back when the camp is clear. I'll try and shuffle some men in that direction once the Legion's gone. Ma'am? Все, супер. Зараз пойдем до Буна. Возьмем яго. Дзе яны, дарэчы? Так, пойдем, хлопцы. I've got your back. Не, мне патрэбна якая-небудзь снайперка. Давайте вось гэта возьмем. Пакуль што ад першай асобы пагуляем. Мне патрэбна зачысціць. Я, наколькі памятаю, тут альтэрнатыўна можна скінуць радыяцыйныя бочкі на Катон-Ватков. Але па сутнасці тады весь Катон-Ватков будзе забруджаны радыяцыяй, як Searchlight. Это вариант не самый добрый. Я думаю, добрым вариантом будзе сапраўды просто прийти и перабіць усіх. Так, забить усіх легіянераў у Катон-Ватков. Все, карацей, пойдем. Я думаю, гэта магчыма зрабіць. Не так уже складана. We're near a Legion slave camp now. I've been here before. Let's get one thing straight. I see any crimson, I'm taking a shot. You don't like that, you're on your own. Бун, відаць, узгадаў успамін наконт сваёй жонкі.
якую ён, ну, якую яму давялося забіць праз тое, што у НКРаўцаў было такое правіла, што калі у закладнікі бралі людзей, яны нікога не выратоўвалі, і каб гэта просто не перашкаджала выконванню задання, яны просто забівалі усіх захопленых і тады рушылі, ну, у нападзенне. І карацей так сталася, што адна з тых, каго аднойчы ўзялі ў закладнікі, была жонка Буна. І яму давялося яе забіць. Так. Бляха, я не зусім упэўнены, што тут за варыянты напісаны. Ну, кажа, ён спытаў, што тыпу, ён сказаў, што я зараз, калі заўважу кагосьці з легіянеру, я буду іх забіваць. Ну, трэба просто сказаць, што мы не супраць, мы толькі наадварот за. А вось, добры варыянт. Тыпу, я з задавальненнем, карацей, далучуся. I don't think I'd hold it against you. Все, супер. Я так разумею, раз Бун триггернулся вось гэты дыялог з Буном, у нас па крысе прасоўваюцца адносіны з ім. Цікава, атрымаецца з такой далечыні забіць, дарэчы. Ну, слухайце, не адрэнна. All mine. Яны нават не бачаць нас. Бляха, ну у меня, правда, трапность такая, что... Мне здаецца, я не трапляю іх. Что зда... Так, а Бун, ты таксама страляй. Ты ж снайпер. Бляха, мне здаецца, я просто марную зараз под набою. Да божухна. О, слухайте, я ведаю, что. Где какие-нибудь наркотики? Тут на куркі памятаю, есть один наркотик, які памяншае вось гэты раскид. Вось гэты, здаецца. You're mine. Во, супер. Такая... Один шорт у меня не атрымоўваецца. Да божухна, да як так? Ты, дарэчы, смешна выглядае. Я, правда, зараз капец набояў змарную на гэта. Я ўголь трапляю-то ў іх ці як? Ах, божухна, гэта будзе доўга. Слухайце, не ведаеце што? Я перадумаў. Я заладуюся. Дайце крыху бліжэй падыдзем. Занадта шмат набояў губляю. I can't feel all my limbs. Хлопцы, не рухайтесь. Мы просто пришли вас забить. О. Так, я, здаецца, у ногу ему потрапіў. Ну все, уже не так шмат засталося. Ну, правда, як ідыёты поўныя сябе паводзяць. Так, мне здаецца, яны зразумелі, дзе мы знаходзімся. Так, трэба
Треба вось гэтага адразу здымаць. Ой, неяк балюча страляю. Не, я так не потраплю. Треба бліжэй падыходзіць. Мне, відаць, нешта пашкодзілі, а чаму такая трапнасць нізкая? Все, галоўны гатовы. Прыгожа. Так гэта патрульная. All mine. Стоп, а каго б он заўважыў? Куды ён пабег? Ой. Ау. А что такое? Чему... Где мой ватс? Вось гэта я даў. Стоп, трэба лікавацца, я зараз помру. Я, дарэчы, лухту зарабіў, трэба было псіха жэрці адразу. І медикс, дарэчы. Дайце яшчэ крыху накінем з тым паку, каб не памерці. Ой, сансет са спарылу пап'ем, вот што я прыдумаў. Ну супер. А дзе я захоўваўся? Гэта самы пачатак. Ды божухна. Добра, давайте тады адразу есці псіха. І крыху падыходзіць бліжэй. Каб прасцей патрапіць было. Ды як так-то? Так, яны ўсё яшчэ нас не бачаць. О, бун кагосьці забіў. Ну гэтым разам насамрэч лепей атрымалася. Всё, застаўся толькі гэты галоўны. Бляха, ён у дом зайшоў. All mine. Давайте пушим тады. Ау. Ну едзіць ён балюша гэта робіць. Схаваўся ў намёце. Не, меня зараз заб'юць. Трэба неяк інакш гэта зрабіць. Вось цяпер насамрэч можна закінуцца якім-небудзь медыксам. Залежнасць развілася. Давайте джет таксама. І можна сансет са спарылы папіць просто. Каб я аўтаматычна лікаваўся пакрысе. Всё, готовы. All mine.
Это так само некий именный персонаж. Шукаємо апошніх, які засталися тут. Потім уже тоді полутаємо. О, Бун йому вибив зброю з рук. Ну, криласка, потрапь. Бежить. Ох, это ты дарма. Пригожусь. Так, дайте ось гэта самого дальнего можна лутанем. Адразу. Каб сюды уже не вяртацца. Все, я уже перезважены так хутка. Так, трэба скидывать нешта. А, гэта бронькі легіёна так шмат важаць. Лодка нейкая. Так, палонных мы потым вызвалім. Спачатку разбярэмся з усімі легіянерамі. Потым будзем думаць, што далей рабіць. Так это апошняе, кого забіць трэба, я так разумею. Да божухной. Все? Больше Wish никого? there was more of them. I wasn't done yet. Написано, нібито я усіх забив, але я не впевнений. Зараз походимо. Пошукаємо. Это некий склад, нечто такое. Гэта атрымалася нават хутчэй, чым я думаў. Цікава, што за гэтымі дзвярыма. Божухна, як гэта складана. Гэта сталоўка нейкая. Закрыта так была, нібыта гэта нейкі Форт Нокс. Нічога карыснага. Так это чисти кавалак головы ці штосьці такое. Так, где еда? Ой, бляха, я толькі зараз заўважыў. Я яго складваў рэчы, ён, пэўна, ўсё павыкідваў.
Чекайте. Дурний робот, я маль упевнений. Тут ідея нейкая дурная звычка, ён не хоча таскаць на сабе рэчы легіянераў. Ну, карцей, фракцыйныя рэчы. Тут так сапраўды ён просто скінуў сябе ўсё. Так, давайте тады рамантаваць. Какая тут самая лепшая зброя? Броня то бок. Так, все, теперь нам хапае ваги, каб нешта таскаць. Так, давайте соберем то, что мы закинули у ЕД. Зараз подумаем, можно зброю так само можна будзе адрамантаваць, каб яна менш важила. Так, магнум можна выкарыстоўваць, каб лакі атрамантаваць, так? А не, гэта магнум, гэта пад іншы калібр. Ладно, няхай будзе. Так, усё. Дайте назад скидывать. Так, що тут яшчэ можна утонуть? Зусім крыху не хапае, каб рухацца. Я нават не ўпэўнены, што мне будзе магчымасць прадаць так гэта насамрэч. Это, відаць, нейкая рэдкая зброя мачэта Гладыуса. Ну, гэта хутчэй за ўсё галоўны тут быў з легіянераў. Все. Знову рухаться не може. Так, давайте глядеть. У нас даже цяпер магнум на 44 калібр у вельмі добрым стане ёсць. Гэта круто. Я спадзяюся, што камусьці гэта можна будзе ўсё ж прадаць, што я не дарма гэта ўсё лутаў. Так, ЕД забирай назад. Все, что я ремонтовал.
Стоп, а у меня не хапае сілы, каб таскаць гэта. Так, чым можна падвысіць сілу? Так, усё адно не хапае. Ну, відаць, давядзецца нешта выкідваць. Можа, бун, дарэчы? А, не, стоп, не, хапаю, все. Давайте захаваемся. Стоп, гэта туалеты. Туалеты глядзець не будзем. Хуценька зараз прабежымся, паглядзім, што дакладна все забітыя. Нікога не засталося. Карацей, я з гэтымі захопленымі, якія тут сядзяць. Я з імі потым паразмаўляю. Спачатку здадзім квест і распрададзімся. Ну ўсё. Стоп. Я не ведаю, што ў гульні такое ёсць. Это, карацей, круто пацук. Зрабілі як трафейную штуку на сцяну. Ну все. Вяртаемся да сяржанта. You're back. What can I do for you? Так. Ну все, я зачистив катону. Let's hear it. Я забив усіх. What? How did you pull it off? Я забив усіх у old-fashioned way. Короче, типу, по-старому доброму. Просто пришли, усіх забили. A single woman slaughters an entire camp of legionaries? Oh, that's priceless. Considering the way Caesar treats women, that should really put some doubts into his troops' minds. Wait till the Rangers hear about this. You've done a fine job, friend. Here's a little something for your work. Так, я, здається, квест отримав. Доволі шмат далі досвіду. Я впевнений, подкинули вельмі шмат репутацію НКР. Ma'am. І он, дарэчы, заважыў, што так, сапраўды, тут, типу, легіянеры з вельмі вялікай знявагай ставяцца да жанчын. І той факт, што я пазабіваў усіх за жаночого персонажа, гэта ты такі, типу, як удар пад дых для легіянераў. Дать за карацей зробім, типу, хаця не, стоп. Не буду лухту рабіць. Я хацеў, типу, зрабіць як роўныя лічбы. Не будзем. Даць адразу выкідваць тое, што сапраўды патрэбна. Я прям насамрэч падвысіў бы круху, напрыклад, вось до 35. Даць яшчэ крышачку ў бартер падкінем. Размова 60, насамрэч, мне здаецца, нас на дадзены момант хапае. Можна навуку падвышаць пакрысе. Все, гэты квест выканалі, правильно? Ну все, быццам бы так. Давайте вяртаемся тады ў новак. Ай, не скончылася гэтая лухта, якая мне падвышала сілу. Так, а ці працуе крама яшчэ? Колькі часу? Не, гадзіна ноч.
Давайте возьмем у ід тое, што мы ў яго паскідвалі. Зараз зноў крыху пазаймаемся менеджментам інвентару. Так, револьвер. Жабка яшчэ адчынена мусіць? Так, яшчэ 10 хвілін. А што? Хочаш набыць мне чыпсікаў? Так, што ў мяне ёсць? Што можна скінуць? Давайте скидывать тое, што ў добрым стане. Вось гэты магнум, напрыклад. Дарэчы, даволі крама зачыніць ў жабку. Ну, так, яшчэ 10 хвілін у цябе ёсць, можа паспееш. Так, хантинг райфл. Паляўнічая вось гэта вінтоўка, яна даволі моцная. Але мне вінтоўка габійскай кампаніі, яна ўсё адно лепей. Давайте скидывать, караці. Вось гэта скінем як рэдкую зброю, вось гэта таксама. Вось гэта прададзім. І вось гэта магнум таксама прададзім. Так, можа нейкую броньку можна скінуць. Давайте вось эти легіёнаўскія ў добрым стане паскидываем. Все, остальное зараз паспрабуем продать. Вот что я думаю. Так, набой скинули. Все. 308 их пакуль хапае. Можа 44 пакуль скидывать, я им не карыстаюсь, яны шмат важаць. Давайте так само скинем. Що мне, дарэчы, по зброі? По 308, 357, 556. Все, мне больше ніякія набоі не патрэбныя. Бляха, есці хочется і піць вельмі. О, дзе моё піццё, хоць нешта. Так, а што паесці ёсць? Наколькі памяты з ежай зараз праблемы вялікія. Ну будзем вавёрку на палачцы есці. Блях, я забываю, дарэчы, збіраць ежу. Я не думаю, што яна так хутка скончыцца. Давайте усяляка вось гэта садавіну і гародніну есть, як мы выпадкова пазбіралі. Дайце і мяса таксама есть. Сырое нават. Дарэчы, трэба скінуць вось гэты доктарскія торбы. Яны нам зараз не патрэбныя ў такой колькасці. Важаць яны шмат. О, свежая морква. Ядзім.
Халапенье. Я б в сапраўдным жыцці не еў бы халапенье. Вось просто вось так. Цалкам. Все, з'елі усялякае смецце. Так, а где мои запасы? Вось. Так, давайте скидывать. Атомный коктейль один покинем. Торбы поскидываем. Пять больше, чем хапаю. Я б нават 3 покинул. 3 досыть. Ну все. Быццам бы ўсё. Что у нас там, дарэчы, па стану нашай бронькі? Супер, все ў парадку. Я вось не памятаю, а з доктаршою можна згуляць у караван? What can I do for you? Ты ў караван гуляеш? Ну, быццам бы не. А, дарэчы, мне трэба залежнасць вылікаваць. Hey, pipe down. We can't talk about that here, out in the open. Oh, you mean you want a cure? Oh. Давай за 50 накрывок. Okay, there you are. The convulsions should stop in the next 1 to 12 weeks. If they don't, try holding on to something that's very still. Все, вылікалі. What can I do for you? Што яшчэ? Радыяцыя мне не шмат. Yeah, and I need... Давайте ее скидывать что-нибудь. Ой, я, дарэчы, радыкс і радавай з'явіўся. Трэба набываць, бо наш скончыўся. Нават вось гэты магнум рэвальвер у такім разбітым стане ўсё адно каштуе столькі накрывак. Я зараз накрыўкі скончацца. А не, мне здаецца, хопіць. Ну все. Відаць, хапіла. Все, забирай. Так, што яшчэ? Give me a shot if you need it. Все, бывай. Все? Мы все скинули? Так, давайте захаваемся. Давайте ведаеце, што. Чакайце, я зараз, можа, уключу вебку, і мы зараз крышачку пагуляем у караван. What? How'd you get past the guards? You've seen them too, haven't you? Так, поехавши, давай згуляем. Sure. Oh, no. Так. О, прапановую 800 накрывак. Падтрымліваю.
Так. Атрымалі, прымаем, гуляем. Давайте будем выкладываться. Так, я, брат, крыху уже забыл кіраванне. Давайте вось гэты трэці караван будем збіраць наадварот. Ад большага да меншага. Добра, дарэчы, што ён мяне не заруініў мой караван трэці, які я збіраю. Нішто у яго вальтоў шмат. Все, спадзяюся, скончыліся. Так. Один караван готовы. Так, мне здаецца, я перамог. Все. Плюс 800 накрывок. Дайте яшчэ крыху з ім згуляем. You've seen them too. 480, уже меней. Не, я перадумаў, ведаеце, што давайте выкладваць маленькі, бо калі ён зараз зноў пачне вальтамі карыстацца, будзе не вельмі. Во-во-во. То я зараз бы десятку паклаў, бы десяткі скидывал. Давайте вось так зробимо. Ну, слухайте, здаецца, я зноў перамог. Толькі калі ён зараз не паднасрэ, гэта вялікі шанец будзе зноў перамагчы. Даволі хутка атрымалася. Яшчэ хочаш згуляць? You've seen them. Ты, караці, гуляем, пакуль яго грошы не скончацца. Будзе такі зараз невялічкі адпачынак пасля ўсіх квестаў, якія мы рабілі. Бо па сутнасці мы зараз цалкам закрылі вось гэту ніжнюю частку мапы. Там, мне здаецца, асабліва больше няма квестаў. Катон вадкоў мы весь зачысцілі. Гэта ультра супер. Стоп. Что я роблю?
давайте збираць. Так, мне хопіць на караван адзін. Давайте збярэм яго. Так, які мне зараз шанец перамагчы? Насамрэч не адрэнны. Ах ты, гаўнюк. Зруініў караван мне. Так, трэба яму псаваць караван ягоны. Божак, ну зноў гэты дэбільны баг, давайте. Так, які мне варыянты зараз? Працягваем. You've seen Грошы ледзь засталося. А вось ён жа пачынаў на 800 накрывах гуляць. Цяпер 172. Так. Нешта выпалі адні чорныя карты толькі. Не той, каб гэта на нешта ўплывала, насамрэч. Ах ты, божухна. Стоп, у меня зараз не вельмі добры расклад атрымоўваецца. Хаця не, нормально. Не, зараз пераможам. Во, бо я уже на гэты ход. Во, я сабраў ужо 2 караван. Стоп, а чаму мы не скончылі гульню? Як быццам бы перамог атрымоўваецца? Так, ён мне заруініў караван, але які мне варыянты зараз? Так, давайте псовать ему что-нибудь. Стоп, не пошакайте. Складаная ситуация. Уже лепей пачакаць один ход, прынамсі. О, у меня есть идея. Супер. Будешь яшчэ гуляць у караван? Подтверждаю, давай. Так, что у нас зараз?
Все, пачаў карыстацца вальтамі. Давайте вось так зробім. Бляха, вось ён гад. Так, у нас ужо прынамсі ёсць адзін караван. Блях, у меня чат залагал. Я не бачу паведамлення. Так, пакуль у гульцоў караван ёсць грошы, гульня не скончана. Так, менавіта. Все так і ёсць. Стоп, зараз мой ход ці як? Не. Як не вельмі зараз гульня ідзе. Пачакайце, якія ў нас варыянты? Нешта добрых-то я не бачу. Так, як хуценька бы сабраць яшчэ адзін караван? Так, колькі гэта атрымоўваецца? Во, карацей, ёсць ідэя. Ну, ўсё, я быццам бы зноў перамог. А некую зараз лухту зарабіў, он сам сабе карты прабраў. Так, вось. Ну все, перамога наша. Колькі накрывак засталося? Все, амаль, здаецца, гэта апошняя гульня зараз будзе. А, так, мне патрэбна ўсе караваны выкласці спачатку. Дзіўна, дарэчы, што ён зараз вальтом прыбраў вось гэтую карту, а не іншую. Ну, мне ж насамрэч і лепей. Неяк у нас каршма. Давайте что-нибудь придумывать, что рабіць. Во, я придумал, можно ему поднасрать зараз. Зараз ёсць шанец, дарэчы, скласці два караваны. І можа праз тое, што ў яго перабор, мы пераможам. Не, не пераможам. Так.
Ён прыбраў цалкам увесь караван. Мне б зараз дама была б добра. Так, давайте псовать ему караван. Які у мене варіанти зараз? Есть яшчэ накрыўкі? You've seen. Ну, ёсць. Тады працягваем. Так, что тут у нас зараз атрымоўваецца? Так, это колькі? Так, вось тут атрымаецца караван. Давайте вось так зробім. Так, і... Гэта колькі будзе? Якраз 26. Не, я не зусім неяк уже дахам паехаў. І от сам сабе стварае перабор з карту. Все, дед поплыл. Все, карацей, давай, бывай. Колькі у нас зараз накрывак? 20 тысяч. 20 тысяч амаль. Hey. Ну гэта не дрэнна. Так, а што далей можна рабіць? Можна квест з гулямі выканаць. Давайте зараз адкрыем лакацыю Helios One і потым не ведаю, магчыма можна будзе тэпнуцца ў новак і на гэтым стрым скончваць. Зараз давайте падыдзем вось да гэтай бабулі. Я хацеў сказаць, тут вось гэтая крама, вось гэтай мамы Гібсон, ці як яе завуць увогуле. Але яна, відаць, зараз спіць. Гэта ейны сабака. Я шмат іх, дарэчы. Дайце з ёй крыху паразмаўляем. Hi there. I'm Old Lady Gibson, or so they tell me. I've got odds and ends for sale, and I'm pretty good at fixing things, too. You might have noticed the very large building just north of here. That's Helios One. The NCR runs the place, so it's off limits to prospectors. Дайце я распытаем яшчэ крыху наконт Helios One, бо мы зараз у той бок таксама пойдзем. Што ты ведаеш наконт Helios One? The way I heard it, the Brotherhood of Steel ran the place before the NCR took it away from them. I'm not sure who started shooting first.
But when it was over, the Brotherhood, with all their fancy armor and weapons, was on the run. Nobody's heard from them since. Ага, кайфово. Короче, яна сказала, што перад тым, як Геліас Ван адбіла НКР, яна належала братэрству Сталі, але потым НКР прыйшоў, надаваў ім люлей усім, і тыя нават збеглі. Цяпер ніхто не ведае, дзе яна. Ну я, дарэчы, ведаю, дзе знаходзіцца бункер братэрства Сталі. Мы аднойчы прыйдзем да іх і даб'ем уже канчаткова тых, хто там застаўся. Чаму тебе зовут старая леди Гибсон? Well, I'll give you a hint. They used to just call me Gibson. I hope you can figure out the rest. I don't mind, to be honest. Living long is a real accomplishment these days. Remains to be seen if I end up dying peaceful in my bed. Так, добре. Распавядзі што-небудзь наконт рэпкон. Мы ў рэпкон пойдзем. Я, хутчэй за ўсё, ўжо на наступным стрыме. І выканаем нарэшце квест з гулямі. Sometimes it seems like I spent the better portion of my youth in that old wreck of a building. Me and my hubby, may the man rest in peace, used to scavenge there. If it weren't bolted down, you can bet we took it and sold it. A lot of the scrap you see around here is from RepCon. Even my favorite chair. Короче, яна сказала, што яна смецце збірала раней разам са сваім, я так разумею, з мужам ці нешта такое, ці хлопцам. І вось тое, чым яна зараз гандлюе, гэта якраз з рэпкону. Дарэчы, пакажы, што ў цябе ёсць на гандлі? Happy to do it. О, у ёй, дарэчы, карты ёсць. Давайте карты скупаць пакрысе. Гэта нам спатрэбіцца ў любым выпадку. О, божух, ну есть шмат, дарэчы, накрывак. Ёй можна некаторыя рэчы прынесці, паскідваць. 3600 гэта вельмі шмат. Я нават не памятаю, калі б я кагосьці бачыў такую колькасць. Толькі, відаць, бліжэй да Нью-Вегаса. Гэта вельмі шмат. Стоп, пачакайце, давайте. Не, у меня толькі смецце, сапраўды, ўсё. І мадыфікацыя. Давайте паглядзь, можа яшчэ карты ёсць. Всё, карце, апошняя карта. Добра, мне крыху лень зараз вяртацца ў новак. Но я, прынамсі, буду памятаць, што є шмат вельмі накрывак. Thanks. Можна будзе потым прыйсці. Sure thing. Let me have a look. А наколькі яна рамантуе? Ага, она так крыху зусім. У яе... Добра, у яе навык типу ремонту 65. Добра, окей. Все, мы поразмаўлялі з ёй про все, што толькі можна, мне здаецца. Так, не зразумеў. All mine. Гэта што такое? You're mine. Гэта па нас прыйшлі, правильно? Так я не разумею, з кім яны змагаюцца. А ў каго яны стралялі зараз? Ну гэта хутчэй за ўсё гэта тыя самыя асасіны легіянераў, якія на мяне палююць. Мне дзіўна сябе паводзіць. Я бачу, яны забілі гандляра нейкага ці штосьці такое.
Боже, ну ні, треба пушить. Сядешь? All mine. Стоп, не розумію. Гук був такий, нібито нехто потрапив у ЄД. Бляха, я зараз загину. Не подходь. Кого я не забили? Ну, ніякий, не ведаю, просто випадковий. Хлопець, не квестовий. Можна позбирати, до речі, зараз. І скинуть гэтай мамі Гібсон. О, вось гэта шмат каштуе. Все, рухаться не могу. Давайте скидывать. Ну, да, речі, доволі шмат динарів у легіону. Ось гэтыя копіі кідательныя шмат каштуюць. Трэба браць абавязкова. Стоп, я зараз загину, треба нешта. Давайте пить сансет с парылу, вот что я думаю. Вось гэтая самая бронька лепшая. Але яна важыць 35, божух. Гэта таксама шмат важыць. Это, па сутнасці, у меня была пераўзважнасць толькі праз гэтую броньку. О, 308. Заўсёды прыемна. Я, дарэчы, зноў жа забываю глядзець, у каго ежа ёсць. Бо ежы мне якраз зараз не хапае. Зараз хутенька адкрыем лакацыю і вернемся да мамы Гібсон. Я нават не бачу сэнсу бліжэй падыходзіць, мы потым у любым выпадку сюды прыйдзем. Раней ці пазней. Давайте пакуль дастанем якую-нибудь іншую зброю, лакі, напрыклад.
У 308 вельмі добрыя набоі, і іх не так ужо і шмат на дадзены момант. Гэта крэсла? Не разумею. Чаму ён такой дзіўны? Так, ежу толькі скрасці, так? Так, тут усё толькі скрасці можна. Ну, красці мы яе не будзем. So, you're back. Now, where did we... Пачакай, я забыў забраць. Дзе іде? Так, бабуля, прачынайся, калі ласка. So, you're back. Так, што мы ёй можам скінуць зараз? Во, вось гэта шмат каштуе. Нават адшыўку нейкую ўнутрагульнявую далі. Даволі добрым стане, ну, адносна. Паляўнічая вінтоўка, але мы яе скінем усё ж. Бо ў мяне такая ж ёсць уноваку ў номеры. Так, яшчэ адзін магнум таксама можна скінуць. Я зараз скончыцца, дарэчы, накрыўкі. 3000 было. Так, это моя габійская, лакі. Все, астатняе это маё. Ну, давайте ее скидывать. Ось гэтую броньку легіёна. Так, бронька. Так, это все легіёнскае. Все, гэта все скидываем, гэта не шкада. Так, што яшчэ? Ну, быццам бы ўсё. Так, добра. Give me a shout if you need anything else. Так, бывай. Ну, все супер. То бок зараз можна вяртацца ў новак. Так. Што па квестам? Гэта з ЕД квест. Ну, мы потым пойдзем у Геліас Ван, магчыма. Ён пакрысе будзе прасоўвацца. Гэта наконт прыпасаў для Форланд Хоупа. Таксама потым мы туды сходзім. Ну ўсё, можна выконваць квест гулямі.
Так. Ну все, я як быццам бы падрыхтаваны. Давайте захоўвацца. Стоп. Захоўвацца, так? Угу, захаваліся, окей. Мяркую, можна пакрысе адпачываць. Всё? Такі не надта прадуктыўны стрым атрымаўся. Але тым не менш, дзякуй усім, хто сёння быў. Нават рэйд не бачу смысла ладзіць, бо людзей зараз няма зусім. Карцей, усім добрай ночы. Сустрэнемся, можа, праз пару дзён. Не ведаю. Можа, нарэшце зноў вернемся ў Майнкрафт. Паглядзім. Всё, карацей, усім да пабачэння.